вобласці звыш за 5000 міль на ўсход ад Фларыды і звыш за 1000 міль на захад ад Беларусі знаходзіцца італьянскі горад Піза. Ён быў заснаваны каля 3000 гадоў таму этрускамі, якія ў першым тысячагоддзі да нашай эры жылі на паўночным захадзе Апенінскага паўвострава. Этрускі стварылі развітую культуру, якая аказала вялікі ўплыў на старажытны Рым. У 11 стагоддзі нашай эры Піза стала цэнтрам італьянскай марской дзяржавы, Пізанскай рэспублікі, якая заснавала свае гандлёвыя калоніі практычна ва ўсіх партах Міжземнага мора. У 1064 годзе пачалося будаўніцтва Пізанскага сабора, аднаго з найбольш значных помнікаў раманскай архітэктуры Італіі. Праз 100 гадоў пачалося будаўніцтва званіцы для сабора. І тут нешта пайшло не так. Узвядзенне маленькага трохметровага падмурка на мяккай глебе прывяло да таго, што ў 1178 годзе пасля будаўніцтва трэцяга паверха вежа нахілілася. Нахіл павольна, але стала павялічваўся, пакуль фундамент вежы не быў умацаваны ў канцы 20 і пачатку 21 стагоддзя. У выніку падзенне вежы было спыненае, а нахіл крыху паменшаны. Вежа, якая падае, з'яўляецца сімвалам горада Пізы. Дарэчы, копію пізанскай вежы можна ўбачыць у амерыканскім горадзе Найлз. У той час, калі пачалося ўзвядзенне вежы, у Пізе нарадзіўся Леанарда Пізанскі, першы вялікі матэматык сярэднявечнай Еўропы, вядомы пад мянушкай Фібаначы. Леанарда вывучаў матэматыку ў арабскіх настаўнікаў у Алжыры, куды ён прыязджаў са сваім бацькам па гандлёвых справах. У той час у Еўропе для абазначэння лікаў выкарыстоўваліся рымскія лічбы. Дарэчы, многія гісторыкі лічаць, што рымляне перанялі некаторыя з гэтых знакаў у этрускаў. Лікі запісваліся пры дапамозе паўтарэння гэтых лічбаў. Пры гэтым, калі меншая лічба стаіць перад большай, то меншая адымаецца ад большай. Калі ж вялікая лічба стаіць перад меншай, то яны складаюцца. Рымскія лічбы да нашага часу выкарыстоўваюцца для абазначэння лікаў. А вось рабіць вылічэнне з рымскімі лічбамі вельмі складана. Арабскія настаўнікі пазнаёмілі Леанарда з лікамі, якія выкарыстоўваліся на ўсходзе. Галоўным у гэтых ліках быў не іх вонкавы выгляд, а тое, што іх выкарыстанне моцна спрашчае вылічэнне. Гэта звязана з тым, што кожная лічба ў запісе ліку мае розныя значэнні ў залежнасці ад таго месца, дзе яна стаіць. Самая вядомая кніга Леанарда Пізанскага, кніга Абака, прысвечана гэтым арабскім лікам і іх выкарыстанню ў арыфметыцы. Кніга Абака напісана простай мовай і разлічана на тых, хто займаецца практычным лічэннем. Самая вядомая задача звязана з трусамі. Трэба падлічыць, колькі трусоў будзе ў селяніна да канца года, калі ў яго ёсць пара трусянят, якія за месяц вырастуць, а яшчэ праз месяц у іх народзіцца пара трусянят, якія таксама праз месяц стануць дарослымі, і ў іх таксама неўзабаве з'явяцца трусяняты, і гэтак далей. Такім чынам, колькасць пар трусянят будзе з часам мяняцца наступным чынам. Шэраг лікаў 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89, 144, 233 называецца паслядоўнасцю Фібаначы.
Кожны лік у гэтай паслядоўнасці роўны суме двух яе папярэдніх лікаў. Цікава прасачыць за судачыненнем двух паслядоўных лікаў у паслядоўнасці Фібаначы. Мы бачым, што велічыня гэтага судачынення для лікаў паслядоўнасці, пачынаючы з 11, прыблізна роўная 1, коска 6, 1, 8. Гэты лік у матэматыцы называюць лікам Фі або залатым лікам. Вы, імаверна, падумалі, што лік Фі – гэта лік Фібаначы. Не, гэты лік названы ў гонар старажытнагрэцкага скульптара і архітэктара Фідыя. Старажытнагрэцкі філосаф і матэматык Піфагор лічыў, што навакольны свет поўны разнастайных суадносін паміж лікамі. Адныя з іх выпадковыя і непрыгожыя. Іншыя ж заканамерныя і адлюстроўваюць унутраную гармонію свету. А самым прыгожым з'яўляецца залатое сячэнне. Аб'екты, памеры якіх адпавядаюць гэтаму правілу, успрымаюцца людзьмі як найбольш гарманічныя. У гэтым выпадку судачыненні частак паміж сабой і цэлага да найбольшай часткі роўныя. Гэтае судачыненне можна разлічыць, вырашыўшы квадратнае ўраўненне. Упс, у нас атрымаўся лік Фі. Лік Фі складаецца з бясконцага шэрага лічбаў. Паглядзіце, як выглядае лік Фі з 1000 знакаў пасля коскі. Вернемся да Фідыя. Ён пабудаваў у Афінах самы знакаміты храм у Грэцыі – Парфенон. Шмат якія прапорцыі яго фасада адпавядаюць залатому сячэнню. Яркім прыкладам з'яўляецца правільная пяціканцовая зорка – пентаграма, сімвал піфагарэйцаў. А на гэтым малюнку намалявана знакамітая спіраль Фібаначы. Пры жаданні яе можна знайсці ў кампазіцыі самай вядомай гравюры Хокусая «Вялікая хваля ў Канагаве». У кветках і раслінах, у ракавінах і нават у галактыках. А яшчэ і ў літаратурных творах. Напрыклад, у паэме Шата Руставелі «Віцязь у тыгравай шкуры». Пакінем абгрунтаванне ці абвяржэнне гэтага сцвярджэння вучоным філолагам. Давайце проста згадаем гэтую выдатную паэму. Гісторыя пачынаецца ў Варавіі, у цара якой, Растэвана, была адзіная дачка, прыгажуня Цінацін. Яна і адзін з набліжаных цара, малады вайсковец Аўтандзіл, былі закаханыя адно ў другога. Аднойчы на паляванні Растэван і яго спадарожнікі убачылі віцязя ў тыгравай шкуры, які схаваўся ад іх. І цар паслаў Аўтандзіла на пошукі таямнічага віцязя. Аўтандзіл знайшоў яго, і выявілася, што таямнічы віцязь – гэта індыйскі прынц Тарыэль. Калісьці цар Індыі усынавіў прынца Тарыэля і выхаваў яго як свайго спадчынніка. Неўзабаве у цара Індыі нарадзілася дачка Нестан-Дараджан. Калі яна падрасла і стала незвычайнай прыгажуняй, паміж ёй і Тарыэлем успыхнула палымянае каханне. Аднак абставіны былі супраць іх. Тарыэль пасварыўся з царом, а Нестан-Дараджан выкралі. Даведаўшыся аб прапажы царэўны, Тарыэль кінуўся на яе пошукі. На жаль, у яго не атрымалася знайсці сваю каханую. І тады ён апрануўся ў тыгравую шкуру, пасяліўся ў пячоры і засумаваў. Аўтандзіл, пачуўшы аповед Тарыэля, кінуў усе свае справы, пакінуў сваю каханую Цінацін і выправіўся на пошукі Нестан-Дараджан. Ён вандраваў па свеце 3 гады
і ўрэшце рэшт знайшоў прынцэсу ў непрыступным замку каджаў-чарадзеяў. Аўтандзіл і Тарыэль з 3 сотнямі адборных воінаў вызвалілі прыгажуню Нестан-Дараджан. І шчаслівае завяршэнне гісторыі Аўтандзіл ажаніўся са сваёй каханай Цінацін. Тарыэль ажаніўся з Нестан-Дараджан і стаў царом індыйцаў. А стары цар Растэван аддаў трон сваёй дачцэ Цінацін, прамовіўшы знакамітыя словы: «Дзеці льва на льва падобны, хоць саміца, хоць самец». Гэта вельмі важныя словы, бо Руставэлі напісаў сваю паэму для царыцы Грузіі Тамары. Грузія, або Сакартвэла, як сваю краіну называюць самі грузіны, гэта дзяржава ў Закаўказзі, размешчаная на ўзбярэжжы Чорнага мора. На заканчэнне вернемся да матэматыкі і пагаворым крыху пра фракталы. Гэта яшчэ адзін матэматычны аб'ект, у якім пры жаданні можна адшукаць лікі з паслядоўнасці Фібаначы, а яшчэ падабенства з рознымі прыроднымі аб'ектамі, ледзянымі ўзорамі, капустай раманеска ці аэраздымкамі гор у Тыбеце. Асноўная ўласцівасць фрактала – гэта самападобнасць. Ён цалкам ці амаль поўнасцю супадае па форме з часткай сябе самога. Тыповы геаметрычны фрактал – гэта сняжынка Коха. Адзін з фракталаў, дрэва Піфагора, названы так у гонар старажытнагрэцкага вучонага. Яркімі прыкладамі фракталаў з'яўляюцца мноства Мандельброта і мноства Жуліа. Фракталы выкарыстоўваюцца ў камп'ютарнай графіцы для стварэння прыродных ці фантастычных аб'ектаў складанай формы. І не варта думаць, што калі выявы згенераваны камп'ютарам, дык у іх адсутнічае чалавечая творчасць. Бо менавіта людзі прыдумалі паслядоўнасць Фібаначы, залатое сячэнне, вынайшлі камп'ютары і запраграмавалі працэс стварэння фрактальных відарысаў. Таму давайце любавацца мудрагелістымі малюнкамі і захапляцца сілай чалавечай думкі і крэатыўнасці.